Пакуль беларускія ўлады з трыбун абяцаюць падтрымаць тых, хто ледзь зарабляе паўтары мінімалкі, дзяржаўны апарат дэманструе рэкордныя тэмпы ўласнага ўзбагачэння. Афіцыйная статыстыка пацвярджае, паміж наменклатурай і звычайнымі працоўнымі вырасла фінансавая прорва. Сёлета ў красавіку сярэдні заробак у дзяржкіраванні краіны пераадолеў адзнаку ў 4000 рублёў. Пры гэтым сярэдні па рэспубліцы пайшоў уніз да 2950. Але сапраўдны сыты рай утварыўся ў сталіцы. Менскія чыноўнікі атрымалі ў сярэднім амаль па 5000. За год іх рэальныя даходы скокнулі на 17,5%. Хутчэй за іх багацеюць хіба што нафтавікі. Калі зірнуць на 5гадовы тренд, карціна ўражвае яшчэ больш. З 2021 года заробкі звычайных настаўнікаў з лекарамі выраслі прыкладна на 111%. А вось сталічная наменклатура стала багацейшай адразу на 133. Прыкметна, што Белстат цяпер усё часцей хавае гэтыя лічбы, раствараючы дзяржкіраванне ў іншых галінах. Але афіцыйная паперка з бухгалтэрыі толькі вяршыня айсберга. Галоўны інструмент лаяльнасці – доступ да закрытых рэсурсаў. Сюды ўваходзяць службовыя кватэры ў сталіцы з правам таннай прыватызацыі і ільготныя крэдыты на будаўніцтва, адсоткі па якіх значна ніжэйшыя за рыначныя. Асабліва каштоўны бонус – зямля пад Менскам у элітных раёнах па сімвалічных коштах. Што да даплат у капертах, то ў вышэйшых эшалонах дзейнічае свая сістэма закрытых прэмій са спецфондаў, якая не трапляе ў справаздачы. Дадайце сюды бясплатнае лячэнне ў спецклініках, дзяржлецішчы і машыны з кіроўцамі. У выніку можна заўважыць, што ў Беларусі сфармавалася закрытая каста, што ўжо даўно жыве ў зусім іншай фінансавай рэальнасці. У нас у студыі Артём Брухан, былы чыноўнік, а зараз намеснік кіраўніка НАУ. Вітаем, Артём. Добрый раніцы, дарэчы. Артёме, прывітанне. Ну што, можа для пачатку, каб параўнаць, былы чыноўнік, як чыноўнікі цяпер выглядаюць? Это мы бачым перад сабой класічнага беларускага чыноўніка, альбо яны ўсё-такі трошкі інакш. Вось партрэт, як абмаляваць? Слухайце, ну гэта заўсёды розныя людзі, але калі чыноўнікі ідуць на працу, гэта часцей за ўсё такія даволі скучныя серыя і сінія касцюмы з даволі скучнымі гальштукамі. Вось я, напрыклад, сабе зараз ужо магу дазволіць нейкі вясёлы гальштук, напрыклад, з дыназаўрамі ці з кімсьці яшчэ. А вось у той час не мог такога дазволіць. А хацелася? Канешне. Ну, цікава. Чыноўнікі, атрымліваецца, выбіраюць шэрань. Ну, усе носяць у шэрым, а мы, як гэта, у блакітным, неяк свежая раніца. Слухайце, а калі параўноўваць усё ж такі афіцыйныя заробкі, ну, наколькі мы ведаем, сярэдні заробак чыноўніка, ён значна вышэй за, не ведаю, калі параўноўваць, напрыклад, медыкаў, кіраўнікаў транспарту. Чаму так сталася? Чаму яны вышэйшыя? Ну, гэта заробкі, дарэчы, вельмі моцна пачалі расці пасля 2020 года, бо да 2020 года яны былі не такія высокія, больш-менш спрабавала дзяржава іх утрымліваць на ўзроўні сярэдняга заробку, сярэднестатыстычнага беларусу, але пасля 2020 года стала зразумела, што лаяльнасць чыноўнікаў таксама трэба купляць, каб у некаторыя крытычныя моманты не адбываўся раскол элітаў, сыход чынавенства з пасадаў, каб яны не пераходзілі ў апазіцыю да рэжыму. Вось. І фактычна зараз заробкі чыноўнікаў значна хутчэй пачалі расці, адбываліся рэформы дзяржслужбы, каб фактычна купіць гэтую лаяльнасць, і таму пачынаецца такі небяспечны працэс фармавання адрыву чынавенства ад народа, ад грамадства. Чыноўнікі пачынаюць адчуваць сябе такой асобнай элітай, наменклатурай. Не мы частка грамадства, а ёсць яны, там, людзішкі, там, народзец, там, і гэтак далей. І вось мы эліта, якая кіруе гэтымі падзняволенымі. І гэта вельмі небяспечна, і з 2020 года гэты працэс проста вельмі моцна паскорыўся. Артёме, ну, як бы ёсць логіка ў тым, каб у чыноўнікаў былі заробкі большыя за сярэдні па краіне. Каб не было карупцыі, каб можна... У цябе нармальны заробак, сядзі, працуй. Плюс тут дадаецца знакі вось гэта куплянню гэтай лаяльнасці. Але, ну, з іншага боку, а лаяльнасць народа, вось гэты славуты сацыяльны кантракт, гэтак далей, калі настаўнік атрымлівае 500 рублёў, а ідэолог, который нічого не робіць, а толькі расказвае настаўніку, як той добра жыве, атрымлівае 5000. Ну вось якая розніца ў заробках, насамрэч, ну, она адэкватная?
Ну, я бы пачаў просто з такой банальнай логікі, вось працягнення таго, што я казаў, што чыноўнікі гэта дзяржслужбоўцы, якія працуюць для грамадства і для дзяржавы, па-першае. Па-другое, чыноўнікі гэта таксама частка грамадства. Гэта тыя людзі, якія ходзяць з вамі па вуліцы, ездзяць на грамадскім транспарце. І гэта таксама частка грамадства. Яны павінны разумець, чым жыве гэта грамадства, чым жывуць грамадзяне. І зразумела, што іх заробак павінен быць, калі і вышэй, то незначна, каб вось гэтага не адбывалася адрыву, але таксама зразумела, каб гэта было прэстыжна працаваць на дзяржслужбе, бо дзяржслужба гэта вельмі важна для функцыянавання любой дзяржавы. Што тычыцца ідэолагаў, увогуле ідэалагічныя аддзелы і ўпраўленні ў нармальных краінах іх не існуе. Гэта атавізм, гэта тое, што не патрэбна. І таму казаць пра заробкі ідэолагаў увогуле не патрэбна, бо увогуле не патрэбныя такія пасады і такі накірунак. Таму гэтага проста не павінна быць. Но што тычыцца там управлення там аховы здароўя, управлення культуры, управлення ЖКХ, розных накірункаў, зразумела, гэтым трэба кіраваць. Гэта даволі складаны працэс і вельмі добра шукаць баланс у кожнай нармальнай дзяржаве, каб класныя спецыялісты і прафесіяналы былі раскіданы па ўсіх накірунках, не толькі на дзяржслужбе ці толькі бізнесе, да, сектары, а менавіта вось і там класныя прафесіяналы. Камусьці бліжэй сацыяльныя блага на дзяржслужбе і спакойная праца і зразумелы кар'ерны рост праз 2-3-4 гады, для кагосьці вышэйшы заробак, але рызыкі звязаныя там з бізнес-працай. І вось калі гэты баланс утрымліваецца, да і дзяржава нармальна працуе. А зараз мы бачым, што адбываецца. Ну, бачым так, але слухайце, вось пасля 20-га ці змянілася, 2020 года ці змянілася вось гэта якасць дзяржаўнага апарату? Што цяпер у Беларусі? Хто з'ехаў, якія кіраўнікі? Ну, зразумела, што ўвогуле чалавечы капітал з'язджае з Беларусі, бо спецыялісты разумеюць, што перспектыў няма, і тое ж самае звязана з дзяржслужбай. Я ведаю шмат дзяржслужбоўцаў, і вось і маладых, і дзяўчат, і хлопцаў, якія былі вельмі перспектыўныя, адукаваныя, маглі далей развіваць дзяржаву, там прабаваць правесці нейкія рэформы, яны сышлі з дзяржслужбы, ці ўшлі ў айцішку, ці з'ехалі з Беларусі, і ўсё, і там прыходзяць зараз іншыя людзі. І вельмі часта новыя людзі, якія прыходзяць, яны, ну, так скажем, прыйшлі на валне 20-го года дзякуючы лаяльнасці. Хадзілі на гэтыя там мітингі, ябатінгі, як іх называлі, аўтапрабегі там і іншыя вось такія рэчы. Гэта проста людзі, якія вось гэтыя пасады, гэтую кар'ерную лесвіцу, яны будавалі праз лаяльнасць, желание продемонстрировать падтрымку рэжыма, а не абапірацца на свае прафесійныя якасці і працу для людзей, для народа. Ну, а цяпер вось, калі браць новае пакаленне чыноўнікаў, яны чаго ідуць найперш? Гэта нейкія вось гэта заробак, гэта нейкі статус, недатыкальнасць, альбо ўсё-такі ёсць, ну, хаця б у моладзі нейкае жаданне штосьці новае прыносіць у кіраванні дзяржавай? Сложна казаць, гэта ж как бы неаднароднае, там розныя па-рознаму, але ёсць, я ўпэўнены, што ёсць, умоўна кажучы, 3 часткі. Першая частка гэта людзі, якія разумеюць, што ім складана будзе ў бізнесе, яны ідуць вось на дзяржслужбу, каб атрымліваць там большы заробак, чым сярэднестатыстычны беларус, і яны там проста прапрацуюць дзеля вось гэтых сацыяльных гарантыяў і зразумелай працы. Другі накірунак, безумоўна, я думаю, што там ёсць людзі, якія хочуць працаваць у інтарэсах дзяржавы. То бок, часам гэта не супадае з інтарэсамі грамадства, там, і гэтак далей, але яны лічуць, што вось дзяржава павінна функцыянаваць, трэба на яе працаваць, я вось буду рабіць дзеля гэтага, бо я лічу гэта важна. Ну і трэцяе, гэта вось ты, якім важны гэты статус, стаць часткай номенклатурнай эліты, дэманстраваць беларусам, беларусікам, што, ну, што вы, а вось мы тут кіруем і ведаем лепш за вас, як жыць. Яшчэ наконт вось лічбаў яшчэ цікавы момант. Мне вось прыгадалася, я калі ў Менску працаваў журналістам, аднойчы трапіў у сталоўку ў Савет міністраў. І там першая нацэначная катэгорыя. І я думаю, боже, ну, людцы, ну у вас заробкі і так у разы больше, чым у звычайных грамадзянаў. Ну што вы не можете котлету па такім жа кошце купіць як настаўнік альбо медык? Вось гэта адкуль? Вот гэта для чаго? Чаму танныя котлеты у чыноўнікаў? Ну, добрае пытанне, дарэчы. Ну, і ў аблвыканкаме у нас таксама былі невысокія кошты у сталоўцы. Гэта праўда. Ну, так гэта вось тыя сацыяльныя магчымасці для чыноўнікаў, каб яны разумеюць. То бок, заробак там не такі высокі, як яны там хацелі бы, жадаюць, але у вас там танныя котлеты, магчымасць атрымаць там кватэру праз нейкі час, праз выслугу гадоў, там і гэтак далей. Гэта такія маленькія бонусы, з якіх складаецца вось гэта стабільнасць для чыноўніка. Чыноўнік павінен ведаць, калі ён лаяльны, калі ён працуе, яго ўсё будзе стабільна.
Я чаму гэта ўзгадаў, потому что атрымліваецца такое замкнёнае кола. Чыноўнік атрымлівае танныя котлеты, атрымлівае добры Это заробак. вельмі важна. Это вельмі важна. У яго кватэра там службовая, альбо там адразу даюць. У яго ёсць машыны, можна ездзіць на дзяржаўных машынах, прычым выбіраюць не нейкія, а будь здароў у аўтапарк. Гэта вышэйшы. І пры гэтым гэтыя людзі потым ловяць звычайных грамадзянаў, которые скардзяцца ў тиктоку, што мне карміць дзяцей няма чым. То вось як это замкнёнае кола разарваць? Ці яго ўвогуле можна разарваць? Як зрабіць так, каб чыноўнік зразумеў, што ўся краіна, акрамя вас, жыве інакш? Гэта палітычнае пытанне. Гэта палітычнае пытанне. Я да палітыка. Так, і гэта зразумела, што як мінімум павінны быць значныя палітычныя змены. Якім чынам там рэформы, рэвалюцыя, там дыялог, там і іншыя рэчы, можа, не будзем сыходзіць у гэта, але вельмі даволі проста гэта палітычныя змены, каб грамадства праз дэмакратызацыю грамадства, праз справаздачнасць, празрыстасць таго, што адбываецца на палітычным узроўні, перацякала і на выканаўчы ўзровень, то бок, каб было добра, вельмі зразумела. Вось чыноўнік, ён штосьці робіць, і калі да яго ўзнікаюць пытанні, у яго можна запытацца, а не скардзіцца ў тикток Лукашэнку, ён падсправаздачыцца, што зроблена, як зроблена і чаму, дасць адказ, і людзі ўжо будуць вырашаць. Ага, добра, вось гэтая ўлада, которая зараз, яна добра кіруе, яна дае добрыя даручэнні выканаўчай уладзе ці не. Калі людзі разумеюць, што чыноўнікі вось так робяць, гэта цэнтральная палітычная ўлада, яна неэфектыўная, яна неправільная. Трэба абіраць новую, якая будзе даваць іншыя даручэнні і іншыя указы, там, законы прымаць і гэтак далей. Вось праз гэта ўсё працуе, праз дэмакратыю. Насамрэч, мы даволі часта не разумеем, што такое дэмакратыя, але гэта больш шырэйшая рэч, якая, дарэчы, і дазваляе ствараць гэту сістэму стрымак і супрацьваг, калі выканаўчы чыноўнік, ён разумее, што не ён галоўная ўлада ў краіне, што ёсць суды, ёсць парламент, ёсць дэпутаты, ёсць грамадства, грамадскі сектар. І вось гэтая сістэма, яна не дазволіць так лічыць сябе вышэй за іншых толькі таму, што цябе прызначыў там кіраўнік выканкама. Слухайце, тады вельмі важна для мяне пытанне. А вось у цяперашняй Беларусі ці можна лічыць вось гэтага чыноўніка, гэта як звычайная прафесія, гэтаму вучыцца, ці ўсё ж такі гэта элемент лаяльнасці, не ведаю, калі так можна назваць? Добрае пытанне, тут па-рознаму. Я думаю, што ў любым выпадку чыноўнік гэта менеджер. Гэта менеджер, які павінен управляць рознымі працэсамі на розных узроўнях, райвыканкам, аблвыканкам, міністэрства, адміністрацыя, там розны ўзровень, але сутнасць гэта кіраванне, дзяржкіраванне. Дзяржкіраванню вучацца ў універсітэтах, у акадэміях, у розных месцах, гэтаму трэба вучыцца. Але часам адбываецца так, што чалавек прыходзіць з іншай, напрыклад, сферы. Вось я, напрыклад, дзяржкіраванню не навучаўся, потым уже другую адукацыю атрымаў. Я прыйшоў са сферы культуры як спецыяліст. І ўжо там па ходу навучаўся менеджерскім якасцям, функцыям і вось далей рабіў кар'еру чыноўніка. Але на пачатку я быў проста спецыяліст у сваёй сферы, і мяне даволі складана было, умоўна кажучы, падмануць па некаторых накірунках. Артёме, мы падышлі таксама да калі развіваць пытанне Насты, дайшлі да таго, ці можна замяніць цяперашні чыноўнічы апарат у Беларусі, і калі можна, то кім? З аднаго боку трэба там на факультэце дзяржкіравання вучыцца, там адміністрацыю праходзіць, з іншага боку прыходзяць папросту спецыялісты ў сваіх сферах. Можна замяніць альбо нельга, бо вось змянілася ўлада. Стала краіна адэкватная. І тут гэтыя сотні тысяч чыноўнікаў, которые кажуць, а куды вы без нас? А вы умееце? Вы ж не умееце. Глядзіце, на дзяржслужбоўцаў менавіта, не тых, хто працуюць у сектары, там, менеджерскія функцыі выконваюць дзяржслужбоўцаў, каля ў нас там 30-40 тысяч чалавек. Вось гэта тыя. Іх усіх замяніць немагчыма. Гэта проста нерэальна ў любой краіне. 100% дзяржапарат замяніць немагчыма, бо ўсё рухне. Перастане краіна працаваць. Таму зразумела, што 100% змяніць іх немагчыма. Гэта такі, можа быць, папулістычны захад. Усіх пад нож мы новых знойдзем, не знойдзем. У нас не такая вялікая краіна, і людзі адразу не пойдуць таксама ў гэтую сістэму дзяржкіравання, бо не вельмі добра разумее, гэта працуе. Досвед гэта трэба захаваць. Тут менавіта трэба сыходзіць з базавых юрыдычных рэчаў. Калі чалавек не рабіў злачынстваў, калі чалавек
не выконваў злачынныя загады, ён можа працаваць далей і выконваць далей свае функцыі, бо ён вінцік, так ці інакш, чыноўнік гэта вінцік. Ён будзе рабіць тое, што яму кажуць. Калі яму не будзе падабацца, што яму даюць такія даручэнні, больш дэмакратычныя, больш з патрабаваннямі эфектыўнасці, справаздачнасці там, і гэтак далей, ён проста сыдзе. І тады на яго месца прыйдзе той, хто будзе гатовы гэта рабіць. Гэта нармальны працэс, але што тычыцца злачынства, ну, зразумела, там тыя, хто звальнялі, ціснулі, там яшчэ штосьці такое рабілі, там адбіралі там дзяцей па нагадзе, там яшчэ штосьці, ну, гэта ўжо сур'ёзная адказнасць. Ну что ж, толькі застаецца пажадаць усёй каардынацыйнай радзе паменш скандалаў, пабольш нечага больш прыемнага і канструктыўнага ў працы. Ну і заўсёды радыя вітаць у нашым эфіры. Арцёме, дзякуй вялікі. Ну что, нагадаем, што у нас у студыі быў былы чыноўнік Арцём Брухан. Мы размаўлялі пра тое, ці справядлівая цяперашняя сістэма аплаты працы, матывацыі дзяржаўных службоўцаў.